46% айчынных работникаў заробак нават да вылічэння падаткаў не перавышае 1500 рублёў. Такія звесткі прыводзіць Белстат. Гэта значыць, што амаль палова працаўнікоў не зарабляюць нават $500 у эквіваленце. На Белсаце аб'ектыў Віталь Бабін, вітаю, мы пачынаем. Больш за 70% палякаў выступаюць за закрыццём межаў з Беларуссю. Тым часам Варшава не губляе надзеі вызваліць Анджэя Пачобута. А як доўга можна пра гэта казаць і пагражаць, і калі за гэтым не ідуць нейкія дзеянні? Адной АЭС недастаткова. Міністэрства энергетыкі лічыць, што ў агляднай будучыні беларусам будзе бракаваць электраэнергіі. Скорее всего, разговоры о второй станции — это какие-то политические игры, это заигрывание. Вот, может быть, мы вам не будем возвращать кредит за первую, если мы закажем вторую. Прэзідэнт Ірану паабяцаў сакратару Савету бяспекі Расіі Сергею Шайгу адпомсціць Ізраілю. Ці чакаць новай вайны? То, что мы видим сейчас, это только прелюдия к тем событиям, которые произойдут в течение этого месяца. У Польшчы не сціхае палітычная спрэчка ў справе вызвалення Анджэя Пачобута. Варшава кажа, што ангажуе спецслужбы і дыпламатычныя сілы, каб вызваліць беларускага палітвязня. У сваю чаргу кіраўнік бюро нацыянальнай бяспекі краіны сцвярджае, ключы для вызвалення Анджэя Пачобута застаюцца ў іншых месцах. Разам з тым, большасць палякаў падтрымлівае рашэнне цалкам закрыць мяжу з Беларуссю. Вітаў Ціўчык. Ажно 72% палякаў выступаюць за закрыццё ўсіх памежных пераходаў на мяжы з Беларуссю. Такія вынікі сацыялагічнага апытання польскага цэнтру даследаванняў грамадскай думкі, праведзенага ў кантэксце нелегальнай міграцыі. Вынікі, якія не перакладаюцца як нянавісць да беларусаў. Беларускае грамадства ў пэўным сэнсе выключанае з гэтай адказнасці, бо 2020 год спрычыніўся да таго, што свет набыў давер да беларусак і беларусаў. Па-першае, заўважыў, а па-другое, вырашыў, што гэта такое самае грамадства, як і любое іншае ва ўсходняй Еўропе, як польскае, і адначасова зусім іншае, чым расейскае. Мы запыталі ў жыхароў Варшавы, а што яны думаюць наконт поўнага закрыцця мяжы з нашай краінай. Я думаю, што для бяспекі гэта было б добрым рашэннем. Гэтыя штурмы, яны не адбываюцца на памежных пераходах, але ўздоўж мяжы. Таму не ведаю, які ўплыў будзе мець закрыццё мяжы. Трэба супакоіць дурняў і мець нармальныя кантакты. У нас там сем'і, навошта закрывацца? Трэба размаўляць з Лукашэнкам, нягледзячы на тое, што ён не хоча размаўляць. Неважна, хто за ім стаіць. Мне шкада людзей, што з імі так абыходзіцца, але я не ведаю, якое павінна быць палітычнае рашэнне. Пагроза цалкам закрыць мяжу з Беларуссю гучыць ужо 1,5 месяца. Польшча выстаўляе рэжыму 3 умовы: спынення гібрыдных атакаў з выкарыстаннем мігрантаў, выдача забойцы польскага жаўнера і вызвалення палякаў-палітвязняў. Як доўга можна пра гэта казаць і пагражаць, і калі за гэтым не ідуць нейкія дзеянні? І тут я думаю, што на гэта пытанне, што адказ на гэта пытанне мы павінны пачуць вельмі хутка. Унутры Польшчы апазіцыя востра крытыкуе польскі ўрад. Маўляў, не выкарысталі магчымасць вызвалення Анджэя Пачобута, выпусціўшы з турмы расейскага агента для нядаўняга абмену паміж Захадам і Расіяй. Аднак кіраўнік бюро нацыянальнай бяспекі, прызначаны апазіцыйным да ўраду прэзідэнтам Анджэем Дудам, мае іншае меркаванне. Падаецца, што ключы да свабоды спадара рэдактара Пачобута таксама застаюцца ў іншых імперыях. Могуць быць у іншых імперыях. Паводле публіцыста Міхала Патоцкага, гаворка перадусім пра Кітай, куды напрыканцы чэрвеня з візітам ездзіў прэзідэнт Польшчы, а ўжо 3 ліпеня рэжым вызваліў 18 палітвязняў. Канешне, больш уплываюць тыя санкцыі, якія ўплываюць на эканоміку, беспасярэдна на эканоміку Беларусі. Так? І, канешне, грузапаток, ён уплывае, гандаль увогуле уплывае. А абмежанне на грамадзян не вельмі, тым больш, што можна і сказаць, што з нейкага пункту гледжання для Лукашенка нават карысна. Ізаляцыя беларусаў захадам толькі спрыяе распаўсюду расійскай прапаганды, мяркуе сацыёлаг Андрэй Вардамацкі. А ў сацыялагічным апытанні пра закрыццё мяжы было зададзенае вельмі агульнае пытанне, якое можна падзяліць на два асобныя: закрыццё для грамадзянаў і закрыццё для грузаў. Я разумею, што заходнія палітыкі яны следуюць грамадскай думкі,
Ну, вось гэтыя две рэчы вельмі цікава, як бы яны былі ў лічбах. Пакуль жа віцэ-міністр замежных справаў Польшчы Анджэй Шэйна ў эфіры польскага радыё заявіў, што Варшава не збіраецца забараняць уезд машынаў на беларускіх нумарах, бо санкцыі, цытата, павінны біць рэжым, а не простых людзей. Віталд Сіўчык, Белсат. І ў працяг тэмы расійскія праваабаронцы з мемарыялу выказалі салідарнасць з беларускімі палітвязнямі ды блізкімі. Арганізацыя заклікала не спыняць намаганняў па іх вызваленні і вяртанні ўкраінскіх грамадзянаў, якіх утрымліваюць у якасці закладнікаў у Расіі. А віцебскі рэаніматолог Владзімір Мартаў на волі, цяпер ён у Літве. Пра тое, што доктар пакінуў Беларусі цяпер у бяспецы, паведаміў кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак. Сёлета ў траўні Мартава затрымалі ў Расіі, пасля чаго дэпартавалі ў Беларусь, яго вінавацілі ва ўдзеле ў экстрэмісцкім фармаванні. Владзімір Мартаў – адзін з нямногіх дактароў, хто адкрыта апавядаў пра сітуацыю з каронавіруснай пандэміяй у Беларусі ў 2020 годзе. Праз гэта з ім не падоўжылі працоўны кантракт, а ў 2022 асудзілі на сотні за аватарку ў Фэйсбуку з бел-чырвона-белым сцягам. Сёння мастаку Алесю Пушкіну споўнілася б 59 гадоў. З гэтай нагоды ў музеі вольнай Беларусі ў Варшаве адкрылася выстава «Алесь Пушкін Afterlife» у экспазіцыі матэрыялы з акцыяў і перформансаў, што мастак ладзіў з 1989 года. Арганізатары кажуць, насуперак гвалтоўнай смерці мастацтва Алеся Пушкіна жыве. Гэта фігура аднойчы аб адкрыццю леонардаўскага стану, якім вельмі шмат чым займаўся, і жывапісамі, тэатрамі, рэстаўрацыяй і іншымі медыа. Але менавіта роля яго ў сучасным мастацтве, як мастака-акцыяніста, які працуе з палітычным кантэкстам і які працуе ў галіне медыяў, вось гэта будзе прадстаўлена на гэтай выставе, і менавіта гэты акцэнт, мне здаецца, зусім незвыклы і для гледача будзе сюрпрызам. Большасць экспанатаў створаныя на аснове медыйных артефактаў, дакументаў і арыгінальных відэапрацаў з архіваў мастака, сяброў і калег. У выставу таксама інтэграваныя арыгінальныя працы мастакоў, фатографаў і відэадакументалістаў, якія супрацоўнічалі з Алесем Пушкіным і чыя творчасць канцэптуальна звязаная з ягонымі ідэямі. Гэта дае больш шырокае ўяўленне пра атмасферу часу і працягвае яго мастацкую спадчыну. Выстава будзе працаваць да канца жніўня. Да іншых навінаў міністр энергетыкі Віктор Каранкевіч раскрыў, дзеля чаго Беларусі патрэбная другая атамная станцыя. Паводле чыноўніка, у будучым можа не хапіць магутнасцяў АЭС у Астраўцы, каб забяспечыць патрэбы ўнутранага рынку. Гэтак, паводле Каранкевіча, толькі за паўгода спажыванне электраэнергіі вырасла да 1 мільярда 700 тысяч кілават-гадзінаў, а да 2030 года агульнае спажыванне дасягне 47 мільярдаў кілават-гадзінаў. І пакуль што, сцвярджае чыноўнік, БелАЭС здольная забяспечыць энергетычныя патрэбы на бліжэйшыя 5-10 гадоў, а затым спатрэбяцца дадатковыя магутнасці. Скорее всего, разговоры о второй станции – это какие-то политические игры, это заигрывание. Вот, может быть, мы вам не будем возвращать кредит за первую, если мы закажем вторую. А Росатом очень любит получать государственные российские субсидии. Поэтому он рвется в Центральную Азию, в Казахстан, в Белоруссию. И вполне возможно, что пролоббирует решение российского правительства, чтобы еще раз кредитовали Росатом, чтобы он построил еще одну атомную станцию. Соглашаться на это не следует. Сам рост спажывання электраэнергіі, які цяпер назіраецца ў нашай краіне, адмыслоўцы ў энергетычнай галіне звязваюць акурат з неабходнасцю размяркоўваць лішкі здабытай на БелАЭС электрычнасці. В Беларуси действует программа по увеличению энергопотребления. Программа рассчитана на 2021-2025 года, и она предусматривает использование электрической энергии не только для освещения, то есть работы электрических приборов разнообразных, но и для подогрева горячей воды и для обеспечения электроотопления. Основной целью является интеграция
Белорусской АЭС в энергосистему страны. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу з нагоды траўмавання школьніка ў Віцебску, якога ўначы перавезлі ў Менскі рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр неўралогіі і нейрахірургіі. Цяпер хлопчык у прытомнасці, ён атрымлівае медыкаментознае лячэнне ў аддзяленні рэанімацыі. Дактары ацэньваюць ягоны стан бліжэй да сярэдняй цяжкасці. 8гадовы хлопчык атрымаў траўму падчас спартовых заняткаў. На яго ўпала незамацаваная брама. Здарэнне адбылося на футбольным полі крытага манежу ў Віцебску. Дактары дыягнаставалі ў школьніка цяжкую чэрапна-мазгавую траўму, удар галаўнога мозгу і грудзінай, пералом асновы чэрапа. Здарэнні з незамацаванымі футбольнымі брамамі не рэдкасць. Летась падобны выпадак быў адным з аздараўлейчых летнікаў. А пазалетась падзенне 30-кілаграмовай спартовай канструкцыі ў Менскім двары прывяло да гібелі 12гадовага падлетка. Пасля таго няшчаснага выпадку ЖКГ зладзіла масавае правяранне дзіцячых пляцовак. І да замежных навінаў. Расія працягвае абстрэльваць украінскія гарады. Сёння выбухі праграмелі на Кіеўшчыне, пацярпелых няма. У Харкаве ў выніку ранішняга абстрэлу 8 чалавек атрымалі раненні. Тым часам Міністэрства абароны Расіі пацвердзіла, што з самай раніцы на мяжы з Украінай у Курскай вобласці ідуць баі з ЗСУ. І працягваюцца зараз. Падрабязнасці ў маіх калег. Не дапусцілі прарыву збройных сілаў Украіны ў Курскую вобласць. Пра гэта справаздачыўся выканаўца абавязкаў губернатара Курскай вобласці Алексей Смірноў. Байцы памежнай службы ФСБ і ўзброеных сілаў Расіі не дапусцілі прарыву мяжы. Хачу папярэдзіць пра тое, што ў найбліжэйшыя гадзіны будзе з'яўляцца шмат розных інфармацыйных укідаў. У ФСБ Расіі пацвердзілі, што здолелі адбіць, як самі назвалі, узброеную правакацыю, і надалей тэму прарыву кінуліся развіваць зэт-патрыёты. Гэтак выказвалася версія, што ўкраінскія вайскоўцы ўсё ж праніклі на некалькі соцень метраў на тэрыторыю Расіі, дзе іх ужо спынілі памежнікі. У сацыяльных сетках нават з'явілася відэа, нібыта з амерыканскім БТР «Страйкер». Тэлеграм-канал «Мэш», блізкі да сілавых структураў, назваў колькасць украінскіх дыверсантаў ды іхнае ўзбраенне. 100 чалавек з амерыканскімі вінтоўкамі М4, гранатамі і выбухоўка тыпу Сі-4. У канале запіскі ветэрана сцвярджалі, што з боку Украіны спрабавалі прарвацца ў Белгородскую вобласць. У якасці доказу наступу ЗСУ прапагандыст Уладзімір Салаўёў у сваім тэлеграм-канале прадэманстраваў разбурэнні ў горадзе Суджа. Здравствуйте. Не загорелось, не? Кошмар. У ноч на 6 жніўня ў Курскай вобласці і сапраўды двойчы абвяшчалі ракетную небяспеку. Паводле губернатар над вобласцю збілі 26 беспілотнікаў. Пад абстрэл у прыватнасці трапіў і горад Суджа. Толькі праз 9 гадзінаў Міністэрства абароны Расіі пацвердзіла, што з 8 раніцы на мяжы Расіі і Украіны ў Курскай вобласці ідуць баі з ЗСУ. У тэлеграм-канале ведомства паведамілі, што ў рэгіён выехалі вайсковыя рэзервы. Самолеты над головой, прикинь, летают. Полина Еўстаф'ева, Андрей Сульжыц, Белсат. Паводле паведамленняў і украінскіх, і расійскіх тэлеграм-каналаў, жорсткія баі ў Курскай вобласці працягваюцца дагэтуль. Акрамя таго, з'яўляюцца відэа з нібыта палоннымі расійскімі вайскоўцамі. Згодна з неафіцыйнымі звесткамі, сама меней 35 расейцаў былі захопленыя ў палон у Курскай вобласці. Застаемся у замежжы. Тэрарыстычная ліванская групоўка Хізбула атакавала дронамі поўнач Ізраілю. У выніку абстрэлу 6 чалавек атрымалі раненні. Загінулых, на шчасце, няма. А напярэдадні, у панядзелак вечарам, паветраныя сілы Цагалю нанеслі ўдар па поўдні Лівану і забілі старэйшага камандзіра Хізбулы Алі Джавада. Пра сітуацыю на Блізкім Усходзе і апошнія падзеі ў свеце распавядзе мой калега Руслан Ігнатовіч. Расія на просьбу Тэгерану пачала пастаўляць сучасныя сродкі супрацьпаветранай абароны, якія патрэбныя Ірану ў выпадку вайны з Ізраілем. Аб гэтым паведамляе выданне The New York Times. Акрамя таго, журналісты звярнулі ўвагу на візіт у іранскую сталіцу экс-міністра абароны Расіі Сергея Шайгу. Ён правёў сустрэчы з новым прэзідэнтам Ірану Масудам Пезешкіянам і камандуючым узброеных сілаў Махамадам Багеры.
Акурат апошні займаецца планаваннем удараў па Ізраілі, нанесці якія Іран абяцае неўзабаве. Если оценивать те сигналы, которые поступают с Тегерана, то, очевидно, они взяли во внимание результаты апрельского удара и готовятся к более изощренным способам ответа. И речь идет и, возможно, о многодневном ударе, речь идет и о ударах с нескольких сторон. Напярэдадні кіраўнік МЗС Вугоршчыны Петр Сіярте у размове з ізраільскім калегам Ісраэлем Кацам перадаў папярэджанне ад Ірану аб яго гатоўнасці напасці на Ізраіль. ЗША заклікаюць Тегеран адмовіцца ад такіх планаў. Камала Гэрыс на мітынгу ў Міннесоце назвала імя свайго паплечніка, якога яна бачыць кандыдатам на пасаду віцэ-прэзідэнта ЗША. Ім стаў губернатар гэтага штату Тым Уольц. Напярэдадні Камала Гэрыс атрымала перамогу ў віртуальным галасаванні дэмакратычнай партыі за кандыдата на пасаду прэзідэнта. За яе прагаласавалі 99% дэлегатаў. У Бангладеш не сціхаюць пратэсты. Сёння мясцовыя студэнты дабіліся роспуску парламенту, а дзень таму сыходу прэм'ер-міністаркі Шейх Хасіны. Масавыя дэманстрацыі прымусілі яе збегчы з краіны. Улада ж пакуль перайшла да вайскоўцаў. Студэнцкія лідары патрабуюць, каб часовы ўрад узначаліў лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру Мухаммад Юнус. Мы не прымем ніякага іншага ўраду, акрамя прапанаванага намі. Мы не прымем урад, які падтрымліваецца вайскоўцамі або фашыстамі. Любы марыянеткавы ўрад ці ўрад, які выступае супраць народу, не будзе прыняты. Сёння вайскоўцы заявілі аб гатоўнасці спыніць гвалт і сустрэцца з пратэстоўцамі. А тым часам паліцыя абвесціла забастоўку, патрабуючы гарантаваць бяспеку сваіх працаўнікоў. На гэты крок праваахоўнікі пайшлі пасля гібелі некалькіх паліцэйскіх пры атаках на ўчасткі. Падчас пратэстаў невядомыя асобы падпалілі гатэль у Джэсары. У агні загінулі 24 асобы. 67 еўрадэпутатаў на чале з Пятрасам Аўштравічасам і Дануше Нярудавай накіравалі ліст прэзідэнцыі Еўракамісіі Урсулі фон дэр Ляен, у якім выказалі занепакоенасць змягчэннем Будапештам візавага рэжыму для расейцаў і беларусаў. Еўрадэпутаты заклікаюць Еўракамісію разгледзець пытанне аб выключэнні Вугоршчыны з шэнгенскай зоны. Паводле аўтараў ліста, дзеянні ўраду Віктара Орбана нясуць пагрозу бяспецы еўразвязу. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Тым часам спартовае свята ў Парыжы працягваецца. За 5 дзён да цырымоніі закрыцця алімпійскіх гульняў на першае месца ў агульнакамандавым заліку вярнуліся спартоўцы з Кітаю. На рахунку каманды з Паднябеснай 22 залатыя медалі. А агулам у гэтай зборнай 55 узнагародаў. У спартоўцаў з ЗША на адно золата меней, але большая агульная колькасць медалёў. Тым часам прадстаўнік Беларусі Абубакар Хаслаханаў не прайшоў у паўфінал у спаборніцтвах у грэка-рымскай барацьбе ў вагавай катэгорыі да 97 кілаграмаў. У 1/4 фіналу Хаслаханаў не змог перамагчы егіпцяніна Магамада Габра. Агулам у скарбонцы спартоўцаў з Беларусі, якія выступаюць у Парыжы пад нейтральным сцягам, пакуль так і застаюцца 3 медалі. Золата і срэбра батутыстаў Івана Літвіновіча і Віалеты Бардзілоўская, таксама срэбная ўзнагарода Яўгена Залатога ў акадэмічным веславанні. Патопленае аўта і перабой у працы грамадскага транспарту Менск зноў накрыла моцная залева, асабліва дасталося паўночным раёнам беларускай сталіцы. Пра тое, як горад перажыў разгул сённяшняй стыхіі, далей без каментара. А ўжо на наступным тыдні ў Беларусі можа ўсталявацца пякельнае надвор'е. У Берасці слупкі тэрмометра могуць паказаць ажно плюс 42 градусы. Такія разлікі прыводзіць мадэль GFS. На гэтым завяршаем эфір. Дзякую за ўвагу.